Анатоль Вярцінскі. Жыццё даецца, каб жыццё тварыць, каб светла залатую яго ніць віць і далей, любоўю, справай дзейнай, ды словам, што ад справы не аддзелена. Тварыць. Жыццё даецца, каб жыццё тварыць, надзеяй, праўдай, мужным парываннем, высакародным, дружным намаганнем, што потым зоркай у вяках гарыць. Тварыць. Жыццё даецца, каб жыццё тварыць. Маральны самы натуральны пачатак гэты вось жыццестваральны. Інакш якая ад жыцця карысць? Тварыць. Жыццё даецца, каб жыццё тварыць. Не марнаваць, не нішчыць, не бурыць. Тварыць. 1982 год.